Беларусь краіна, якая непасрэдна мяжуе з еўрапейскім звязам. Еўрапейскі звяз складаецца з 27 краінаў, можна сказаць, што ў еўрапейскім звязе 28 гульцоў. Это кожная краіна і таксама супольнасцёвыя інстытуцыі, якія знаходзяцца ў Брусэлі. Дык вось, Беларусь, як краіна, якая мяжуе, ёсць аб'ектам цікавасці. Таксама, як еўрапейскі звяз ляжыць у сферы нацыянальных інтарэсаў Беларусі, гэтаксама і Беларусь ёсць у сферы інтарэсаў еўрапейскага звязу. І палякі і літоўцы хочуць мець прадказальнага суседа, хочуць мець таксама нармалёвыя эканамічныя адносіны. Можа, польская эканоміка сёння дынамічна развіваецца, палякі, я думаю, былі б радыя, зважаючы на кошт нашай працоўнай сілы, які ніжэйшы, больш інвеставаць у Беларусь. Але ёсць інвеставаць відавочна для таго, каб атрымліваць прыбытак, але частка грошай ўсё адно будзе заставацца ў Беларусі, і гэта таксама прыцягненне новых тэхналогій. Ёсць інтарэс у Беларусі з боку еўрапейскага звязу таксама, як у транзітнай краіне. У нашым інтарэсе і ў інтарэсе еўрапейскага звязу дыверсіфікаваць спосабы пастаўкі энерганосьбітаў. Я думаю, што еўрапейскі звяз быў бы зацікаўлены ў тым, каб існавала, прынамсі некаторыя краіны гэта трэба выкарыстоўваць, каб існавала сістэма альтэрнатыўнай пастаўкі газу і нафты ў наш рэгіён. Значыць, каб існавала сістэма сувязі і увогуле, каб паўстаў тое, пра што казалі напрыканцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, балтыйска-чарнаморскі калектар, каб краіны нашага рэгіёну маглі зменшыць сваю амаль манапольную залежнасць ад Расіі. Я думаю, што еўрапейскі звяз таксама зацікаўлены ў іншых інфраструктурных праектах датычна Беларусі. Відавочна, калі мы кажам пра пагрозу нелегальнай міграцыі для еўрапейскага звязу, то тут ёсць пэўная дылема. Усё адно ён бы хацеў вельмі шчыльна супрацоўнічаць з Беларусю, каб змяншаць гэтую пагрозу. Еўрапейскаму звязу патрэбныя новыя працоўныя рукі, але гэта мусіць быць легальная міграцыя. І нават не трэба баяцца, калі значная частка, можа нават мільён людзей эмігруе ў Еўропу на працу. З цягам часу большая частка іх вернецца, набыўшы новыя навыкі менавіта эканамічных, культурных, палітычных паводзінаў. Это таксама будзе ўнёсак у далейшае развіццё краіны. Уступленне Еўропы – это магістральны шлях павышэння адразу цывілізацыйнага ўзроўня. Гэта і практыкі менеджмента заходняга, культуры кіравання, культуры вядзення бізнесу, культуры у цалкам арганізацыі палітычнай, эканамічнай і так далей, і так далей. Конечно, это будзе ўсё стымуляваць. Гэта тая сама плынь інвестыцыяў, якую даўно чакае наша эканоміка. Урад Лукашенка, ён спадзяваўся, рэжым Лукашенка, па вялікім рахунку атрымаць гэты інвестыцыі ад Расіі. Але Расія менавіта як інвестор прыватны, нават расійскі прыватны інвестор у тую эканоміку, якая сфармавалася ў Беларусі, ён не ідзе. А грошы, калі паступаюць, гэта грошы, якія палітычна матываваныя, выдзяляюцца менавіта Крамлём, менавіта это грошы, назовем іх не эканамічныя, а палітычныя. І іх укладанне цалкам аддаецца на откуп, скажем так, самім урадавым структурам. А паколькі яны эфектыўна распарадзіцца гэтымі гражамі не ў стане, то ў выніку проста-напроста ідзе разбазарванне з гэтых самых мільярдаў даляраў, якія атрымоўваюць ад Масквы. У адрозненні ад так званай інтэграцыі з Расіяй, дзе асноўную выгаду, галоўную выгаду атрымлівае толькі рэжым у Беларусі, улада ў Беларусі, інтэграцыя з еўрапейскім звязам прапановвае магчымасці для ўсяго грамадства. Для грамадства, для людзей, для індывідуумаў, для студэнтаў, для выкладчыкаў, для фірмаў. Інтэграцыя таксама прапановвае іншыя магчымасці для дзяржаўных службоўцаў. Яны не толькі атрымліваюць больш ведаў, але яны атрымліваюць таксама большую колькасць гарантыяў, большую практыку параўнання таго, якім чынам мусіць дзейнічаць дзяржаўная служба. Інтэграцыя таксама вельмі важна з гледзяшча такога цывілізацыйнага. Беларусі варта вызначыцца, дзе мы і куды мы ідзем. І больш за тое, інтэграцыя з еўрапейскім звязам, яна радыкальна, самым карэнным чынам адрозная ад таго, што адбываецца паміж Беларусю і Расіяй. Інтэграцыя магчымая, сапраўдная інтэграцыя, магчымая паміж дэмакратычнымі краінамі, якія з'яўляюцца прававымі дзяржавамі. Беларусь і Расія не ёсць ні дэмакратычнымі, ні прававымі дзяржавамі. І з гэтага гледзяшча, тое, што адбываецца паміж Беларусю і Расіяй, гэта проста хаўрус аўтарытарных лідараў.
Мы бачым, што такое Беларусь, складовая частка России, часоў Российской империи. Яна хутка пераўтварылася ў адсталую правінцыю. Тое самае зараз, калі Беларусь, складовая частка России, яна вырашана на лёс вот, Брянская область, Смоленск, это депрессивные области, захудалая экономика и так далее, и так далее. И то самое Беларусь, як провинция, як российская провинция, Беларусь, российского великого инвестора, яна не цікавіць. Ось чым справа. Яна цікавіць менавіта як хай нават провинция европейская, адразу цікава. Вот провинция европейская для российского инвестора цікава. А российская провинция, самая, она не цікава. Так, у нас ёсць велізарны інтарэс супрацоўнічаць эканамічна з Расіяй. Але у нас таксама ёсць велізарны інтарэс пабудаваць гэтае супрацоўніцтва на празрыстых, зразумелых правілах. Гэтыя правілы мы можам стварыць у сябе з дапамогай еўрапейскага звязу. І таксама можна гэтыя правілы далей пераносіць на ўсход, уводзіць іх у нашы адносіны з Расіяй. І тут, па сутнасці, для іншых краінаў еўрапейскага звязу менавіта далучэнне, паступовае далучэнне, гэта па сутнасці як тэст на то, каб мець атэстат, так, атэстат прыстойнасці, цывілізаванасці. Гэта далучэнне да еўрапейскага звязу. Уступлению развяз трэба яшчэ дадаць. Оно патрабуе ад беларускіх уладаў менавіта прытрымлівацца ўсіх еўрапейскіх, скажем так, конвенцыяў, усіх норм по ахове парадка и так далее, так в этом сэнсе, и так далее. То есть узровень бяспекі ў беларускіх гарадах павінен быць не ніжэй за ўзроўня прыкладна еўрапейскіх. І наступствам это адна з перадумоў сучаснага турызма. Калі вот апытанні праводзіць грамадскай думкі зараз сярод турыстаў асабліва, то ўсё ж такі, калі людзі выбіраюць, куды ехаць ім адпачыць, першым месцам перад яшчэ разглядам, куды ехаць, стаіць паняцце бяспекі. Калі там, конечно, твой персанальны побыт ён небяспечна, просто туды як бы там цікава не было, людзі туды просто не пойдуць. Это зразумела. І другое, прысутнасць элементарнай инфраструктуры. Это перш за ўсё, это санітарна-гігіенічна. Зноў жа, калі нормы у нас адхіляюцца от прыкладна спажывання нормы санітарна-гігіенічнай нашай вады ў кране, яны адрозніваюцца, даруйце, ад еўрапейскіх. І, конечно, калі еўрапейскую ваду спаткана прыкладна можна піць, то нашу піць нельга. Конечно, тут вот они, тому мы бачим, что те люди, которые приезжают, спортивные команды, особные машины едут забитые там по тоне, по 2 воды и везут с собой. Ну, нам это дивно, а им совсем не дивно, потому что они боятся тут подхопить там нечто. Там, вот. И вот, когда эти пытания будут, конечно, выражены, мы признаем их нормы. И, конечно, Еврозвяз допоможет поднять уровень, например, нашей гомельской воды до уровня воды, скажем так, европейской, а тут питання знову опирається виключно в капіталовкладанні. Тобто це додаткові фільтри поставить, різні там ультрафіолетові, там озонові, там стільки технологій є. І все, і вода буде фактично з крана питною абсолютно. Ну, це тут нема питання. І, звісно, це повпливає одразу і на поток туристичний плині. А приватність Білорусі, знову ж, дякуючи її от этим обшарам великої некранутої природи, то, що в Європі відсутніше, просто відсутніше, цього там немає. Эта приватность может быть вельми высокая. Еўрапейскі звяз ляжыць у сферы непасрэдных нацыянальных інтарэсаў Беларусі. Сёння патэнцыял не выкарыстоўваецца, але асноўная віна ляжыць на ўладзе. Калі б улада пачала паважаць правы сваіх уласных грамадзянаў праз арганізацыю нармальных, больш-менш празрыстых і справядлівых выбараў, калі б не саджаліся ў турме журналісты альбо не было ў краіне палітвязняў, то еўрапейскі звяз меў бы менш абмежаванняў для сябе, каб супрацоўнічаць. Бо немагчыма супрацоўнічаць з тымі, хто ўвесь час парушаюць правы ўласных грамадзянаў і не гуляе па агульнапрызнаных правілах. То бок, ёсць шмат тэмаў, у якіх еўрапейскі звяз хацеў бы бачыць канструктыўны падыход і канструктыўнае вырашэнне супольна з тымі, хто мае ўладу ў Беларусі. Так, калі ўладу ў Беларусі маюць тыя групоўкі, якія одна групоўка, якая не мае легітымнасці, дэмакратычнай легітымнасці, так? Можа быць, яна мае нейкую легітымнасць, бо наша грамадства не до конца саспела, каб адмовіцца ад гэтай улады. Але ўсё ж такі, не маючы такую дэмакратычную легітымнасць, якая прызнаная ў аб'яднанай Еўропе, сёння улады Беларусі маюць не так і шмат апірышча, каб на роўных камунікаваць з еўрапейскім звязам. Але ў той жа час гэта патрэбна Беларусі, гэта патрэбна